Аднойчы вясной у надзвычай душны адвячорак на патрыярхавых сажалках у Маскве з'явіліся двое. Першы ў шэранькім летнім гарнітуры быў маленькі ростам, сыты, лысы. Свой прыстойны на выгляд капялюш булачку нёс у руцэ, а на чыста выгаленым твары меў велізарныя акуляры ў рагавой аправе. Другі, плячысты, рыжаваты, віхрасты малады чалавек у клятчастай шапачцы, сунутай на патыліцу, быў у каўбойцы, пакамечаных белых штанах і ў чорных тапачках. Першы быў сам Михаил Александрович Берлиоз, старшыня праўлення адной з буйнейшых маскоўскіх літаратурных асацыяцый, якая скарочана называлася «Массаліт», і рэдактар тоўстага мастацкага часопіса, а малады яго спадарожнік – паэт Іван Мікалаевич Паныроў, які падпісваўся псеўданімам «Бяздомны». Як толькі апынуліся ў цяні ледзь зазелянелых ліп, пісьменнікі найперш кінуліся да страката размаляванай будачкі з надпісам «Піва і воды». Тут варта адзначыць першую незвычайную акалічнасць гэтага страшнага майскага вечара. Не толькі ля будачкі, але і ва ўсіх прысадах уздоўж малой Броннай вуліцы не аказалася ніводнага чалавека. У той час, калі, здаецца, не ставала сілы нават і дыхаць, калі сонца пасля таго, як напякло Маскву, падала кудысьці за Садовае кальцо, ніхто не прыйшоў пад ліпы, ніхто не сеў на лавачку, пуста было пад прысадамі. «Дайце нарзану», – папрасіў Берлиоз. «Няма нарзану», – адказала жанчына ў будачцы і чамусьці пакрыўдзілася. «Піва ёсць?» – сіпла спытаў бяздомны. «Піва прывязуць вечарам», – адказала жанчына. «А што ёсць?» – дапытваўся Берлиоз. «Абрыкосавая, але цёплая», – сказала жанчына. «Ну, давайце, давайце, давайце!» Абрыкосавая пагнала шчодрую жоўтую пену, і ў паветры запахла цырульняй. Пасля таго, як выпілі, літаратары пачалі адразу ж ікаць, разлічыліся і селі на лаўцы тварам да сажалкі і плячыма да Броннай. Тут адбылося другое незвычайнае здарэнне, якое датычыла толькі аднаго Берлиоза. Ён раптоўна перастаў ікаць, яго сэрца страпянулася і на імгненне кудысьці правалілася, потым вярнулася на сваё месца, але з тупою іголкаю, якая ўкалолася ў яго. Акрамя ўсяго, Берлиоза апанаваў незразумелы, але вялікі страх. Яму раптам захацелася бягом уцячы з патрыярхавых сажалак без аглядкі. Берлиоз сумна азірнуўся, не разумеючы, што яго гэтак напалохала. Ён пабялеў, выцер лоб хусцінкай, падумаў: «Што гэта са мною робіцца? Такога раней не было. Сэрца падводзіць. Я стаміўся. Відаць, трэба кідаць усё к чортавай матары ў Кіславодск». І тут спякотнае паветра згусцілася перад ім, і з яго саткаўся празрысты грамадзянін, вельмі дзіўны на выгляд. На маленькай галоўцы жакейская шапачка, клячасты кароценькі і лёгенькі пінжачок. Грамадзянін быў ростам з сажань, але вузкі ў плячах, надзвычай худы, а твар, вымушаны заўважыць, меў здзеклівы. Берлиозава жыццё было такое, што да незвычайных з'яў ён не прывык. Таму яшчэ болей спалатнеў, вылупіў вочы ў разгубленасці, падумаў: «Не можа гэтага быць!» Але было, і рослы празрысты грамадзянін, не кранаючыся зямлі, хістаўся перад ім і ўлева, і ўправа. І гэтакі жах апанаваў Берлиоза, што ён аж заплюшчыў вочы, а калі расплюшчыў, то зразумеў, што ўсё скончылася. Мроева прапала, клячасты знік, а заадно і тупая іголка выскачыла з сэрца. «Ну, д'ябал!» – усклікнуў рэдактар. «Ты ведаеш, Іван, у мяне ад спякоты ледзь не ўдар быў, нават галюцынацыі пачаліся». Ён паспрабаваў усміхнуцца, але ў яго ў вачах трымцела трывога, і рукі дрыжалі. Аднак пакрысе ён супакоіўся, абмахнуўся хусцінкай і даволі бадзёра вымавіўшы: «Ну, такім чынам», прадоўжыў гаворку, перапыненую піццём абрыкосавай. Гаворка гэта, як потым стала вядома, ішла пра Ісуса Хрыста. Справа ў тым, што рэдактар заказаў паэту ў чарговы нумар часопіса вялікую антырэлігійную паэму. Гэтую паэму Іван Мікалаевич напісаў,
і даволі хутка, але яна не задаволіла рэдактара. Намаляваў бяздомны галоўную дзеючую асобы сваёй паэмы, гэта значыць Ісуса Хрыста, занадта чорнымі фарбамі. Тым не меней, усю паэму, на думку рэдактара, трэба пісаць нанава. І вось цяпер рэдактар чытаў нешта накшталт лекцыі пра Ісуса з мэтаю падкрэсліць асноўную паэтаву памылку. Цяжка сказаць, што канкрэтна падвяло Івана Мікалаевіча. Ці выяўленчая сіла яго таленту, ці абсалютнае няведанне таго, пра што ён сабраўся пісаць. Але Ісус атрымаўся ў яго зусім як жывы, хаця і непрываблівы персанаж. Берліёз жа хацеў даказаць паэту, што галоўнае не ў тым, які быў Ісус, добры ці дрэнны, а ў тым, што Ісуса не існавала наогул, і што ўсе расказы пра яго ўсяго толькі выдумка, самыя звычайныя міфы. Трэба аддаць належнае. Рэдактар быў чалавек начытаны і вельмі ўмела спасылаўся ў сваёй прамове на старажытных гісторыкаў, напрыклад, на знакамітага Філона Александрыйскага, на бліскуча адукаванага Йосіфа Флавія, якія і слова не сказалі пра існаванне Ісуса. Міхаіл Александрович дэманстраваў салідную рэдукцыю і, між іншым, даводзіў паэту, што тое месца ў 15-й кнізе ў 44-м раздзеле вядомых тацытавых аналаў, дзе гаворыцца пра пакаранне Ісуса, нішто іншае, як пазнейшая падробка і ўстаўка. Паэт, якому ўсё, што паведамляў рэдактар, было навіною, уважліва слухаў Міхаіла Александровича, не адводзіў ад яго сваіх жывых зялёных вачэй, зрэдку ікаў лаяў абрыкосавую ваду. «Няма ніводнай усходняй рэлігіі, – гаварыў Берліёз, – у якой бы, як правіла, непарочная дзева не нарадзіла Бога. І хрысціяне не выдумалі нічога новага, гэтаксама стварылі свайго Ісуса, якога на самай справе ніколі не было жывога на гэтым свеце. Вось на гэта і трэба зрабіць асноўны акцэнт». Берліёзаў тэнар уладарыў на пустым бульвары, і ў меру таго, як Міхаіл Александрович улазіў у нетру, у якую лезуць і не баяцца скруціць сабе шыю толькі вельмі адукаваныя людзі, паэт даведаўся ўсё болей і болей цікавага і карыснага і пра егіпецкага Азірыса, добрага бога і сына неба і зямлі, і пра фінікійскага бога Фамуза, і пра Мардука, і нават пра меней вядомага грознага бога Віцлі-Пуцлі, якога вельмі ўшаноўвалі некалі ацтэкі ў Мексіцы. І вось якраз у той час, калі Міхаіл Александрович расказваў паэту пра то, як ацтэкі ляпілі з цеста фігурку Віцлі-Пуцлі, на бульвары паказаўся першы чалавек. Пасля, калі, шчыра кажучы, было ўжо па часе, розныя установы далі свае зводкі з апісаннем гэтага чалавека. Параўнанне іх не можа не выклікаць здзіўлення. Гэтак у першай зводцы сказана, што чалавек быў маленькі ростам, меў залатыя зубы і накульгваў на правую нагу. У другой, што чалавек высокі ростам, каронкі ў яго плацінавыя, кульгаў на левую нагу. У трэцяй лаканічна паведамляецца, што асаблівых прыкмет у чалавека не было наогул. Трэба адзначыць, што ніводная з гэтых зводак нічога не вартая. Перш за ўсё, ні на якую нагу чалавек не кульгаў, і ростам быў і не маленькі, і не вялікі, а сярэдні. Што датычыць зубоў, то з левага боку ў яго былі плацінавыя каронкі, а з правага залатыя. Быў ён у дарагім шэрым гарнітуры, у замежных пад колер гарнітура туфлях, шэры берет заўхавата сунуты на вуха, пад пахай нёс кій з чорным набалдажнікам у выглядзе галавы пудзеля. З выгляду гадоў за 40, рот нейкі крывы. Твар чыста выгалены, брунет, правае вока чорнае, левае чамусьці зялёнае, бровы чорныя, але адно брыво вышэй за другое. Адным словам, чалавек з-за мяжы. Чужаземец прайшоў паўз лаўку, на якой размясціліся рэдактары, паэт скоса зірнуў на іх і раптам сеў на суседняй лаўцы за 2 крокі ад сяброў. «Немец», – падумаў Берліёз. «Англічанін», – падумаў бяздомны. «Бач ты, і не горача яму ў пальчатках». А чужаземец зірнуў на высокія дамы, якія квадратам акружалі сажалку, і стала зразумела, што бачыць ён гэтае месца ўпершыню, і што яно яго зацікавіла.
Ён спыніў позірк на верхніх паверхах, якія сліпуча адлюстроўвалі шклом паламанай назаўсёды адыходзячы для Міхаіла Александровича сонца. Потым паглядзеў уніз, дзе вокны надвячоркава зацямнеліся. Нечага паблажліва усміхнуўся, прыплюшчыўся, рукі паклаў на набалдажнік, а падбародак на рукі. «Ты, Іван, — гаварыў Берліёз, — вельмі добра і сатырычна, напрыклад, апісаў нараджэнне Ісуса, Сына Божага. Але цымус у тым, што яшчэ да Ісуса нарадзіўся цэлы шэраг сыноў Божых, як фрыгійскі Аціс. А карацей кажучы, ніводзін з іх не нараджаўся, ніводнага не было ніколі. У тым ліку Ісуса, і таму неабходна, каб ты замест нараджэння і, скажам, прыходу валхвоў напісаў аб недарэчных чутках пра гэтае нараджэнне. А то атрымліваецца з твайго расказу, што ён і сапраўды нарадзіўся». Тут бяздомны паспрабаваў спыніць цікаўку, якая замучыла яго, затрымаў дыханне, а таму ікнуў яшчэ пакутлівей і мацней. І ў гэтае ж імгненне Берліёз перастаў гаварыць, таму што чужаземец устаў і накіраваўся да пісьменнікаў. Тыя здзіўлена паглядзелі на яго. «Прабачце, калі ласка», — загаварыў незнаёмец з чужаземным акцэнтам, але слоў ён не калечыў. «Што я, незнаёмы, дазваляю сабе, але сам прадмет вашай вучонай гаворкі гэтакі цікавы, што…» Тут ён ветліва зняў берет, і сябрам нічога іншага не заставалася, як устаць і пакланіцца. «Не, хутчэй за ўсё француз», — падумаў Берліёз. «Паляк», — падумаў бяздомны. Неабходна дадаць, што паэту чужаземец адразу ж здаўся непрыемным. А Берліёзу хутчэй за ўсё спадабаўся. Ну, не зусім, каб спадабаўся, як бы гэта сказаць, заінтрыгаваў ці што. «Дазвольце, я прысяду», — ветліва папрасіў чужаземец, і сябры неяк міжволі вызвалілі між сабой месца. Чужаземец спрытна сеў паміж імі і адразу ж уключыўся ў гаворку. «Калі я правільна пачуў, вы сказалі, што Ісуса не было на свеце?» — спытаў чужаземец і зірнуў на Берліёза сваім левым зялёным вокам. «Вы правільна пачулі», — ветліва адказаў Берліёз. «Якраз гэтак я і гаварыў». «Вой, як цікава!» — усклікнуў чужаземец. «А якога д'ябла яму ад нас трэба?» — падумаў бяздомны і насупіўся. «А вы згодны з вашым субяседнікам?» — пацікавіўся незнаёмы, павярнуўшыся ўправа да бяздомнага. «На ўсе 100!» — пацвердзіў той, бо любіў гаварыць з выкрунтасамі і фігуральна. «Цудоўна!» — усклікнуў няпрошаны субяседнік, чамусьці як злодзей азірнуўся і прыцішаным голасам сказаў: «Даруйце мне за настырнасць, але я зразумеў, што вы, акрамя ўсяго, і ў Бога не верыце». Ён зрабіў спалоханыя вочы і дадаў: «Клянуся, я нікому не скажу». «Але мы не верым у Бога», — паблажліва усміхнуўся з перапалоху турыст на Берліёз. «Пра гэта можна гаварыць зусім адкрыта». Чужаземец адкінуўся да спінкі і спытаўся, нават аж віскнуўшы ад цікаўнасці: «Вы атэісты?» «Але мы атэісты», — з усмешкай адказаў Берліёз. А бяздомны падумаў раззлавана: «Во прычапіўся гусак замежны». «Во, якое цуда!» — ускрыкнуў дзіўны чужаземец і пакруціў галавою, глядзячы то на аднаго, то на другога літаратара. «У нашай краіне атэізм не дзіва», — з дыпламатычнай ветлівасцю адказаў Берліёз. «Большасць нашага насельніцтва свядома і даўно перастала верыць у казкі пра Бога». Тут чужаземец утварыў гэтакі фокус. Устаў, паціснуў здзіўленаму рэдактару руку і прамовіў наступнае: «Дазвольце падзякаваць вам ад усяго сэрца». «За што вы дзякуеце?» — заплюскаўшы вачыма, спытаў бяздомны. «За вельмі важныя звесткі. Яны мне, як падарожніку, надзвычай цікавыя», — шматзначна падняўшы палец, растлумачыў замежны дзівак.